Тейлз, не! Ніколі не забуду твою ахвяру. Работнік за гэта адкажа. Тейлз, але як? Не ведаю, напэўна, я бессмяротны. Гэта невераемна. Ратаваць свет будзе расплюнуць. Гэта твой, хлопча. Апошняе кола. Хвілінку, я зараз. Тейлз, ты здолеў. Ты спыніў работніка і выратаваў свет. Мне сапраўды ўдалося. Все, каго я ведаў, памёрлі. Чаму на мне гэты праклён? Чаму ты проста не дасі мне памерці? Агучыў Кудлаты, дзякуй за прагляд.